Дэкрэт аб садзейнічанні занятасці насельніцтва міністр працы і сацыяльнай абароны Ірына Касцевіч тлумачыла яго нормы на семінары ў Віцебску. Адораных школьнікаў і студэнтаў падтрымлівае прыватны бізнес. Праект таленавіта працягваецца. Жывая класіка гучыць у горадзе над Дзвіной. У Віцебску больш за 100 школьнікаў прынялі ўдзел у абласным адборы нацыянальнага конкурсу. У эфіры навіны Віцебскай вобласці ў студыі Ганна Русцікава. Вітаю вас. Высокі ўзровень беспрацоўя сярод моладзі застаецца праблемай для Віцебскай вобласці. Як яе вырашыць і ажывіць рынок працы? Арганізацыю работы па рэалізацыі норм дэкрэта прэзідэнта Беларусі нумар 1 аб садзейнічанні занятасці абмеркавалі ў Віцебску на рэгіянальным семінары з удзелам міністра працы, занятасці і сацыяльнай абароны Ірыны Касцевіч. Усяго ў Віцебскай вобласці на 1 мая зарэгістравана амаль 42 тысячы беспрацоўных. На ўліку ў службе занятасці налічваецца 3378 чалавек. Найбольш праблемны паказчык – высокі ўзровень беспрацоўя ў моладзевым асяроддзі. Зняць напружанне на рынку працы в области сёння галоўная задача дэкрэта нумар 1, падкрэсліла міністр. Мы с вами почти приросли на 2000 человек по количеству безработных. И это серьезная, опять проблема для Витебского региона. Динамику мы здесь не видим положительно. Динамика наблюдается отрицательно с точки роста уровня вот этой безработицы. И сегодня наша с вами задача служб занятости и комиссии по содействию занятости действительно перейти на выявительный принцип. Максимально содействовать и стимулировать занятости, максимально выявлять и предлагать услуги по трудоустройству. Мы говорим о том, что мы не заставляем, но мы говорим о том, что мы предлагаем услуги со стороны государства в оказании содействия по трудоустройству. Адна з галоўных тэм семінара – арганізацыя працы пастаянных камісій па садзейнічанні занятасці насельніцтва. Іх стварэнне прадугледжвае дэкрэт. Пашыраць спіс паслуг, за якія беспрацоўныя будуць плаціць па поўных тарыфах у краіне, пакуль не збіраюцца. Пры гэтым беларусы, якія працуюць за мяжой, змогуць пацвердзіць працаўладкаванне онлайн, што дазволіць пазбегнуць занясення ў спіс незанятых у эканоміцы. Клопат пра чалавека працы і яго бяспеку. Дэпартамент дзяржаўнай інспекцыі працы Рэспублікі Беларусь адзначыў 25 гадоў з дня ўтварэння. З гэтай нагоды інспектары Віцебскага абласнога ўпраўлення сабраліся на ўрачыстасці і падвялі вынікі работы. Самы галоўны з іх – зніжэнне траўматызму на вытворчасці. За апошнія 14 гадоў амаль у 3,5 раза. Менш цяжкіх вытворчых траўм. Самымі небяспечнымі сферамі застаюцца будаўніцтва, сельская гаспадарка і ЖКГ. У Віцебской области працуюць амаль 3 десятки инспекторов аховы працы. Основная задача, которую сегодня мы выполняем, как и 25 лет назад, это надзор за исполнением законодательства о труде и охране труда. Сегодня, после всех оптимизаций, у нас работает 28 государственных инспекторов. Из них 7 – это юристы, которые осуществляют надзор за исполнением законодательства о труде, и 21 – технические инспектора, которые исполняют законодательство, осуществляют надзор за исполнением законодательства об охране труда. З нагоды святкавання 25-годдзя з дня ўтварэння службы лепшыя інспектары і ветэраны атрымалі ўзнагароды і падзякі ад кіраўніцтва Дэпартамента дзяржаўнай інспекцыі працы і абласнога выканаўчага камітэта. Інвестыцыі ў будучае. Больш за 100 школьнікаў і студэнтаў з усёй Беларусі прынялі ўдзел у навукова-адукацыйнай канферэнцыі про біоладжы малекулы жыцця. Гэта праект рэспубліканскай праграмы па падтрымцы таленавітай моладзі, таленавітай, якую летась ініцыявала вядомая віцебская фармацэўтычная кампанія. На базе Віцебскага медыцынскага універсітэта школьнікі і студэнты пазнаёміліся з перадавымі праектамі ў сферы біятэхналогій, геннай тэрапіі, фармацэўтыкі, даведаліся пра практычнае прымяненне навуковых адкрыццяў, дакрануліся да рэальнай навукі ў сучасных лабараторыях. Удзельнікі канферэнцыі не толькі паслухалі лекцыі прафесараў, а і змаглі нават зрабіць селфі ў музеі ВДМУ і ацаніць усе зручнасці сучаснага высокатэхналагічнага універсітэта. Мы прекрасно понимаем, что самое дорогое, что есть у нас, это наши кадры. И работая с талантливой молодежью, инвестируя в них, мы инвестируем в наше будущее, понимая, что без таких талантов нам будет тяжело работать. И наша задача поддержать их, вырастить и привлечь им к тем целям, которые интересны для нас и, безусловно, не только для нашего предприятия, но и для предприятий, входящих в первый
медико-фармацевтический кластер. То, что я сегодня увидела, то, что я сегодня услышала, будет очень важно для моей дальнейшей жизни, для того, чем я буду заниматься и куда поступать. Очень запомнилась экскурсия в Витебском государственном университете медицинском. Я и не подозревала, что он настолько современно оборудован, что там работают такие интересные люди и проводят такие замечательные экскурсии. Ну и, конечно же, читают такие лекции. У рамках проекта «Таленавіта» 3 десяткі найбольш перспектыўных школьнікаў змогуць заняцца распрацоўкай уласных навуковых праектаў пад кіраўніцтвам вопытных педагогаў. Вынікі работы падвядуць у лістападзе. Лепшыя маладыя навукоўцы атрымаюць гранты і унікальную магчымасць прайсці стажыроўку ў сучаснай фармацэўтычнай кампаніі. Славянская гісторыя, культура і пісьменнасць, вывучэнне, захаванне, памнажэння. Пад такім дэвізам у абласным цэнтры праходзяць 6-е кірыла-мефодзіўскія адукацыйныя чытанні. Сёлета арганізатары, а гэта Віцебская епархія, Управлення адукацыі аблвыканкама і ВДУ імя Пятра Машэрава, пашырылі састаў удзельнікаў чытанняў і запрасілі на іх маладых вучоных, студэнтаў і магістрантаў. И в этом году мы расширили возрастной ценз участников до 35 лет, то есть это не только студенты, не только магистранты, аспиранты, но и молодые ученые, вот как раз-таки до такого возраста. Совет молодых ученых, скажем так, это достаточно динамично развивающаяся структура в составе Национальной академии наук Беларуси, и мы одним из своих приоритетных направлений ставим развитие расширения горизонтальных связей, то есть между молодыми учеными, молодыми исследователями по всем направлениям, по всем научным направлениям, в том числе и социогуманитарным направлениям. И, конечно же, для нас очень интересно принять приглашение и со своей стороны пригласить участников Кирилло-Мефодиевских чтений для участия в знаковой конференции, крупнейшей в стране «Молодежь в науке», которая будет проходить осенью этого года. Такое мероприятие свидетельствует о том, что ВУЗ занимается не только какой-то учебной, образовательной деятельностью, но ВУЗ уделяет огромное внимание и духовному росту. Самой главной ценности нашего государства – это молодых людей. Кірыла-мефодзіўскія чытанні – гэта унікальная магчымасць для маладых даследчыкаў дакрануцца да культурных і духоўных каштоўнасцяў Беларусі, набыць новыя веды і пашырыць сферу сваіх навуковых інтарэсаў. Жывая класіка гучыць у Віцебску. У горадзе на Двіне больш за 100 школьнікаў прынялі ўдзел у абласным адборы нацыянальнага конкурсу. Жывая класіка – праект малады, але ўжо прызнаны самым маштабным у гісторыі Беларусі конкурсам юных чытальнікаў. У мінулым годзе любоў да роднага слова аб'яднала больш за 13 000 школьнікаў з усіх куткоў Беларусі. Сёлета конкурс праходзіць у другі раз. Літаратурны рэпертуар дзеці выбіраюць самі. Хлопчыкі і дзяўчынкі не проста чытаюць любімыя вершы на самыя розныя тэмы, але літаральна ужываюцца ў вобраз. Характэрна, што абсалютная большасць прэзентавалі творы беларускіх класікаў. Такі ж не мелюць языком, а правду кажуць людзі. Як папаўзеш ты за жуком, дык апынешся ў бруце. Я выбрал верш Анатолия Вярцінскага «Боится быть беларус». Мне ён падабаецца, таму што у гэтым вершы расказваецца, як любіць сваю родную радзіму і не баяцца быць беларусам. У будучым я хочу стаць таленавітым акцёрам, як мой бацька Михась Климчук. Создание образа, артистичность, выбор репертуара также оценивается. Ну и, надо сказать, отдельные слова благодарности в адрес наших педагогов, которые работают в объединениях по интересам, учреждений дополнительного образования детей и молодежи, занимаясь в студиях с детьми, и также учителям белорусского языка и литературы. Талент і майстэрства ацэньвае кампетэнтнае журы. На абласным этапе конкурсу у яго складзе прадстаўнікі ўпраўлення адукацыі, дзеячы культуры і мастацтва, настаўнікі, прадстаўнікі грамадскіх арганізацый. У чэрвені стануць вядомы імёны фіналістаў. Яны прадставяць свае рэгіёны на нацыянальным конкурсе «Жывая класіка». Пройдзе ён падчас святкавання Дня беларускага пісьменства ў горадзе Іванова Брэсцкай вобласці. Упэўненую перамогу ў 8-м туры чэмпіянату Беларусі атрымаў футбольны клуб «Віцебск». У дамашнім паядынку падапечныя Сергея Ясінскага з лікам 2-0 абыгралі «Торпеда Белас». Дакладныя ўдары на свой рахунак запісалі Кірыл Пячэнін і Мікіта Навумаў. Падрабязнасці ў рэпартажы нашых карэспандэнтаў.
Вечар панядзелку ў абласным цэнтры выдаўся сонечным і ветраным. Лепшага футбольнага надвор'я і ўявіць складана. Балельшчыкі сталі запаўняць трыбуны віцебскага ЦСКА задоўга да пачатку сустрэчы. У фанатаў быў бадзёры прыўзняты настрой. Ніхто не сумняваўся ў перамозе бела-сініх. Играем неплохо, в принципе. Жалко, конечно, что в прошлом матче упустили. Но я думаю, наверстаем. Тут в этом сезоне, я думаю, шансы гораздо выше, чем в прошлом году. Мы сейчас уже очень много набрали, мы уже не те, что были раньше, может, года 4 назад. Мы уже в хорошей форме, поэтому я надеюсь на лучшее. Торпедово БелАЗ хорошо играет, да, чуть выше стоит Витебская в таблице, но я думаю, все же отдаю предпочтение Витебску. Календарь такой у нас: Динамо Брест, сейчас Торпедо, следующий Слуцк. По большому счету, не бившись, не ложись на поле, мы никого, наверное, обыграть не сможем, поэтому на успех можно рассчитывать только при полной самоотдаче футболистов. У стартавыя хвіліны каманды абмяняліся парачкай вострых контратак, пасля чаго ініцыятывай канчаткова завалодалі віцебляне. Яны з лёгкасцю знаходзілі свабодныя зоны ў абарончых парадках тарпедаўцаў. У некалькіх момантаў пасля удараў нападаючых мяч проста цудам не трапіў у сетку. Ціск на вароты гасцей нарастаў, і на 17-й хвіліне гаспадары дабіліся жадаемага. Атаку распачаў Рафаэль Ледесма, які тонкім пасам вывеў на аператыўную прастору Антона Мацвіенку. Апошні выразіў дакладную перадачу на Кірыла Пячэніна, і лік стаў 1-0 на карысць Віцебска. Пасля гэтага нашы землякі мелі яшчэ некалькі шансаў падвоіць перавагу, але да перапынку лічбы на табло не змяніліся. Пасля адпачынку віцебляне апынуліся пад высокім прэсінгам тарпедаўцаў, якія практычна заціснулі гаспадароў на іх палове поля. Толькі дывідэнтаў з гэтага не атрымалі. Беласінія зноў перахапілі ініцыятыву, пайшлі ў наступ і зрабілі права выканаць вуглавы удар. Пасля падачы Мацвіенкі мяч замітусіўся ў штрафной і праз серыю рыкашэтаў трапіў у Мікіту Навумова. 2-0 Віцебск атрымаў заслужаную перамогу. Гэта вікторыя ўзняла каманду з берагоў Дзвіны як мінімум на 5-й радок турнірнай табліцы. У наступным туры 29 мая падапечныя Сергея Ясінскага таксама згуляюць дома. Іх сапернікам будзе Слуцк, які ў мінулым розыгрышы пакрыўдзіў віцеблян у чэмпіянаце і выбіў з Кубка Беларусі. Сергей Мисурагін, Александр Прыстаўка, навіны Віцебск. На 27-й міжнародны фестываль мастацтва ў Славянскі базар у Віцебску рэалізавана і забраніравана каля 55 тысяч квіткоў. У топе самых папулярных канцэртаў, цырымоніі адкрыцця і закрыцця форуму, зборнікі «Залаты хіты, рытмы лета», юбілейны канцэрт Александра Морозова, сольнікі Мікалая Баскава і Ірыны Алегравай. У лідарах таксама і цыркавы праект братоў Запашных. Сёлетні фестываль, дарэчы, даволі багаты на мерапрыемствы. Толькі на галоўнай пляцоўцы летнім амфітэатры запланавана 19 канцэртаў. У аснове канцэпцыі гэтага года тэма малой радзімы, якая знойдзе адлюстраванне ў выступленнях артыстаў. 27-й міжнародны фестываль мастацтва «Славянскі базар» пройдзе з 12 па 16 ліпеня. Дадатковыя мерапрыемствы запланаваны з 7 па 11, а таксама 17 і 18 ліпеня. Галоўныя і самыя цікавыя навіны жыцця Віцебскай вобласці даступныя ў інтэрнэце. Актуальныя сюжэты і выпускі навін, а таксама ўсе праекты тэлекампаніі «Віцебск» можна паглядзець на афіцыйным сайце нашай кампаніі vtv.by. На гэтым наш выпуск завершаны. Партнёр прогнозу надвор'я – газета «Витьбичи». Я люблю свою работу, своих друзей, свою семью, и мне нравится, что любимая газета «Витьбичи» всегда пишет о самом главном. «Витьбичи» для меня и для тебя. Подпишись сегодня. Заўтра па вобласці воблачна з праясненнямі, на большай частцы тэрыторыі кароткачасовыя дажджы, месцамі навальніцы. Раніцай месцамі слабы туман. Вецер пераменных напрамкаў 3-8, пры навальніцах парывы да 14 метраў за секунду. Тэмпература паветра ўначы +8-13, днём 20-25 цяпла. У Віцебску ноччу без істотных ападкаў, днём кароткачасовы дождж, магчыма навальніца. Тэмпература паветра ўначы +9-11, днём 21-23 градусы вышэй за 0.